чвэрць стагоддзя з Лукашэнкам. Серыя Сергея Навумчыка, прысвечаная апошнім 25 гадам найноўшай гісторыі Беларусі. У гісторыі пра збіццё дэпутатаў Верховнага Савета 12 красавіка 95 года ў авальнай зале, пра якую сённяшні расповед, да гэтага часу застаюцца афіцыйна невядомымі асноўныя выканаўцы. Хто былі тыя некалькі дзесяткаў людзей у чорных трыко і ў чорных масках, якія непасрэдна накінуліся на дэпутатаў, выкручвалі рукі, потым будуць казаць пра неапраўданую жорсткасць. Адзін з іх спрабаваў нават выціснуць вочы пазняку. Генеральная прокуратура прыпыніла справу менавіта з гэтай прычыны – немагчымасць вызначыць канкрэтных выканаўцаў збіцця. Імёны ж арганізатараў і натхняльнікаў, канешне, вядомыя. Але на пачатку невялікая рэтраспекцыя. 95 год пачаўся са спробаў больш моцна прывязаць Беларусь да Расіі. У сакавіку Лукашенко прапанаваў Верхоўнаму Савету прызначыць дату рэферэндуму па наступных пытаннях. Ці згодны вы з наданнем рускай мове аднолькавага статусу з беларускай? Ці падтрымліваеце вы прапанову аб устанаўленні новых дзяржаўнага сцяга і дзяржаўнага герба Рэспублікі Беларусь? Ці падтрымліваеце вы дзеянні прэзідэнта Рэспублікі Беларусь, скіраваныя на эканамічную інтэграцыю з Расійскай Федэрацыі? Ці згодны вы з неабходнасцю ўнясення змяненняў у Канстытуцыю Рэспублікі Беларусь, якія прадугледжваюць магчымасць датэрміновага спынення паўнамоцтва Верхоўнага Савету прэзідэнтам Рэспублікі Беларусь у выпадку сістэматычнага ці грубага парушэння Канстытуцыі? Дэпутаты заявілі, што некаторыя прапанаваныя Лукашэнкам пытанні не адпавядаюць Канстытуцыі. Вычарпаўшы ўсе магчымасці ўплываць на парламентарыяў, 11 красавіка 19 дэпутатаў апазіцыі БНФ абвясцілі галадоўку ў авальнай зале. Мы селі перад прэзідыумам, перад нашымі калегамі-дэпутатамі. І тут адбылося нечаканае. Пытанні, прапанаваныя Лукашэнкам, пачалі правальвацца. Яны не набіралі неабходнай колькасці галасоў дэпутатаў. Такім чынам, рэферэндум мог быць сарваны. Гэта быў поспех апазіцыі БНФ і правал прэзідэнта. І вось тады, праз некалькі гадзінаў, у ноч з 11 на 12 красавіка у авальную залю былі ўведзеныя войскі. Цягам наступных гадоў пра драматычныя падзеі той начы дэпутаты неаднаразова ўзгадывалі на хвалях Радыё Свабода. Гэтыя падзеі каментавалі палітыкі, юрысты, грамадскія дзеячы. Асобны раздзел я прысвяціў сваёй кнізе 95. Але цяпер прапаную паслухаць уражанні удзельнікаў, запісаныя корэспандэнтамі Радыё Свабода па гарачых слядах на раніцу 12 красавіка, літаральна праз некалькі гадзінаў пасля падзею. У тую раніцу дэпутаты БНФ прыйшлі на плошчу, дзе сабралося некалькі дзесяткаў чалавек. І мы, у тым ліку Зенон Пазняк, Лявон Баршэўскі, Мікалай Крыжановскі, распавялі пра падзеі папярэдняй начы. Рэпартаж з плошчы вела Галіна Айзенштадт. Першы раз уварвалася приблизно 20 чалавек з аховы прэзідэнта ў скураных куртках і приблизно 20 сапёраў. 20 сапёраў, якія абыскалі залу, нам прапановвалі пакінуць памяшканне. Значыць, і мы адмовіліся. Мы сказалі, што мы не будзем пярэчыць пошукам гэтай бомбы, але мы перасядзем у іншы сектар, што мы і зрабілі. Правда, супрацоўнікамі з гэтым скураных куртках была зроблена попытка спроба нас взять силой. На что им было сказано про статус депутата. Калі мы уже собраліся спать, приблизно у 2 гадзіны з'явіўся депутат Цесавец, начальник аховы, дзяржаўнай аховы, і товарищ Каралёў, начальник аховы прэзідэнта. Каралёў сыпаў пагрозамі, і нам было ў 5 хвілін прапанавана пакінуць памяшканне. Да гэтага мы паспелі апрануцца. Праз 5 хвілін у залу уварвалася 200 чалавек з аўтаматамі. Значит, у масках, у чорных масках, з дубінкамі. Частка з іх стала по периметру, по овалу залы. Астатняя частка, приблизно человек 60 кілометрів до нас, почала використовувати дубінки, білі. До Пазняка прыгнули ногами. Значит, яму уцепились у вочы, и мне скрутили руки, я уже не мог не отбиваться ничего, скажем, так сказать, беленько заскрутили, я сам бачу, як його били ногами.
І тут я перапыню запіс уласнага выступу на плошчы раніцай 12 красавіка, каб уключыць фрагмент інтэрв'ю, якое ўвечары таго ж дня Зенон Пазняк даў карэспандэнтцы Рада Свабода Ларысе Верас. У ім ён прыгадывае адзін істотны эпізод тае начы. Як вы себе адчуваеце? Бо мы чулі, што на вас напалі і вам там вока хацелі выбіць. Ну да, было тут усяго. Тут і разбівалі вочы, і носы, там Баршэўскаму ўсё. Ну, это бандыты. Справа тым, што гэтыя людзі, якія напалі, гэта былі не беларусы. Гэта рускія крымінальнікі, якіх навербаваў Лукашенко з Расіі. Яны нават не грамадзяне Беларусі. І там яны з асобай ненавісцю ўсё беларускае. Усе, дарэчы, добра так чулі. Мы з іх маскі там з некаторых паздзіралі, каб паглядзець на гэтыя мангольскія фізіяноміі. Гэта быў фрагмент інтэрв'ю, якое Зенон Пазняк даў Раду Свабоду ўвечары 12 красавіка. Мангольскія твары, як выказаўся Пазняк, меліся на ўвазе азіяцкія. Такі не зусім карэктны, як выглядае праз адлегласць часу выраз, адлюстроўвае, аднак, тое, што сапраўды тады ў тую ноч убачылі дэпутаты, калі спачатку Ігор Гермянчук, потым Пазняк, яшчэ некаторыя дэпутаты сарвалі некалькі масак. Хто былі тыя некалькі дзесяткаў чалавек у чорных трыко і ў чорных масках, якія непасрэдна выцягвалі дэпутатаў з крэслаў і жорстка іх збівалі, доўгі час было невядома. Гэта не ўдасца высветліць і следчаму па асабліва важных справах Генеральнай пракуратуры Зэпу Бролішцу. Увогуле доўгі час лічылася, што гэта былі прывезеныя спецрэйсам з Расіі людзі азіяцкага ці каўказскага паходжання, і на карысць такой версіі было і тое, што паміж першай спробай выдаліць дэпутатаў і апошнім уварваннем прайшло некалькі гадзінаў, якраз гэтага часу хапіла б, каб прывезці самалётам людзей з Масквы, ну і яшчэ тое, што некаторыя з гэтых асобаў проста не разумелі значэнне беларускіх слоў. Пазней тагачасны першы намеснік старшыні КДБ Валер Кес прызнаў, што тое былі афіцэры групы КДБ «Альфа». Група «Альфа» – гэта элітнае спецпадраздзяленне КДБ, створанае адмыслова для ліквідацыі тэрарыстычных арганізацый. Адзін афіцэр «Альфы» можа супрацьстаяць некалькім спецназаўцам. Але вось што цікава, літаральна тады, раніцай 12 красавіка, ад некага з супрацоўнікаў Верховнага Савета, апарата Верховнага Савета, я пачуў, што нас збівала «Альфа». На жаль, не магу прыгадаць імя, проста не памятаю, як звалі таго чалавека. Да тэмы, хто удзельнічаў у збіцці дэпутатаў, мы яшчэ вернемся, а цяпер зноў фрагмент ранішняга рэпартажу з плошчы перад Домам Ураду. Пра начныя падзеі ў авальнай зале людзям на плошчы распавядае Лявон Баршэўскі. Бандитский напад специальной оховы президента. Это было в такой жесткой форме, прикладно 200 человек в масках с автоматами за плечима накинулись и стали сбивать ногами депутатов и били дубинками, прикладами. Мне закрутили руки и покуль вели по колу овальной залы, а ОМОНовцы кожный, который сустракал, мне кулаком бил твар. Вот таким чином это отбывалась бандитская акция. Все 19 депутатов отрымали пошкоджение разной ступени тяжкости. Причем это было сапраўды реакция абсолютно неадекватной. Мы не оказывали активного сопротивления силам. Этой силы, выражающейся нецензурной лаянкой, напали на депутатов, наносили удары ногами, вот, скажем, депутату Беленькому. Ну и остатних так само выкручивали руки, выламывали практично. Вот таким чином. Потом кидали по 5 человек животом на подлогу у милицейские воронки. Скажи, калі ласка, сапраўды Зенона Пазняка больш з усіх пабілі? Зенон Пазняк, ну, будучи человеком подрыхтованным до боек, в принципе, змог без тяжких побоев обойтись, але ОМОНовец схапіў яго за вока рукой і спрабаваў выдавіць ему вока. І пасля гэтага ён зараз вот быў там у медычнай установе, павінен быў там рабіць рэнтген. Гэта гаварыў Лявон Баршэўскі, а цяпер слова Николаю Крыжановскому. Бачите, у меня вот 2 гудзики выдраны. Меня схопили, закрутили руки, выбили левое плечо вывихнуто. Мы
побои снялись. У многих есть синяки на спине, на плечах, на твари, на руках, на ногах. Нас просто вытягнули по 5-6 человек, вытягнули из этой залы и кинули в воронки. На этих воронках нас довезли в центр Минска, там высадили, а депутата Шута сбили дубинками, коли высаживали. На питание, коли я ще прийшов Совет, на питание, чий вы виконуєте загад, нас отсюда выставить, он сказал, что указание дал президент очистить зал любой ценой. И мы провели эту ночь, мы голодуем, мы провели эту ночь тут у покоя Лявона Дейки. И сегодня мы гутарили с Грибом, высветлилось, что ни МВД, ни керівник МВД, ни керівник КДБ загада не давал. Коли я запитався Мирослава Ивановича, хто давав загаду, он каже, не знаю. Я запитався, Мирослав Иванович, а скажите, а Альфа подпорядковується кому? Он каже, президенту. А кой президент? Ми поки не можемо нічого стверджати, ми будемо звертатися у прокуратуру, у Вищий суд. Ми повідомили усі представництва дипломатичні тут на Білорусі, і ми лічимо, що це произвол. Для нас тепер мета – це усталювати законність і конституційність тут у цій країні. Бо коли сьогодні пролилася кров депутатів, завтра прольється кров просто громадянів. Пасля гэтага Сергей Навумчык запрасіў журналістаў перайсці плошчу Незалежнасці ў будынак гарсавета. І апазіцыя мела намер наладзіць прэс-канферэнцыю. Аднак там усіх чакалі шэрагі міліцыі ці амана, якія пачалі браць людзей у кольцо і выштурхоўваць у праём паміж будынкамі гарсавета і універсітэта. Прычым дзейнічалі даволі бесцырымонна, прымяняючы сілу так, што абураныя людзі пачалі скандыраваць. Лявон Баршчеўскі, у якога пасля ўчарашняга збівання і цяпер раптам пацякла кроў з носу, Валянцін Голубеў, Мікалай Крыжановскі і іншыя дэпутаты апазіцыі паспрабавалі засароміць аманаўцаў, але яны не слухалі іх. Да мяне падышоў прафесор Крукоўскі. Я просто абураны тым, што зараз адбываецца. Гэта фактычна адбываецца фашысцкі пераварот. Вось што робіцца сёння, гэта фашысцкі пераварот. Зянон Пазняк паспрабаваў абараніць людзей, патрабуючы ад амонаўцаў весці сябе належным чынам, але гэта не вельмі на іх уздзейнічала. Што вы робіце? Што вы робіце? Чверть стагоддзя з Лукашэнкам. Серія Сергея Навумчыка, прысвечаная апошнім 25 гадам найноўшай гісторыі Беларусі. Адразу пасля збіцця дэпутаты зафіксавалі траўмы ў лечкамісіі і звярнуліся ў генеральную пракуратуру. А 9 раніцы група дэпутатаў сустрэлася са старшынём Верхоўнага Савету Мячеславам Грыбам, які неўзабаве склікаў прэзідыум Верхоўнага Савета. Рэпартаж з прэзідыуму на хвалях свабоды вяла Алена Радкевіч. Падзеі мінулай начы былі адзінай тэмай паседжання. Мячеслаў Грыб, як высветлілася, меў сёння раніцай размову з Александром Лукашэнкам. Я пытаўся прэзідэнта, якія яго адносіны да працы сесіі, якія намеры. Ён выказаў мне, што ён не думае забараняць працу Верховнага Савета, але сказаў, што ён не дазволіць у рэзідэнцыі прэзідэнта праводзіць галадоўку нікому. Якія б гэта дэпутаты не былі. Я, говорит, не супраць галадоўкі, няхай праводзяць, дзе хочуць. Іх справа. Але ж гэта рэзідэнцыя прэзідэнта лічыцца, і я ў гэтай рэзідэнцыі дазволу на гэта не дам. Я прыму ўсе меры, каб гэтага не дапусціць. Перапыню рэпартаж Алены Радкевіч. Кабінеты прэзідэнцкай адміністрацыі месціліся ў правым крыле Дома ўраду, а дэпутаты БНФ праводзілі галадоўку ў авальнай зале, дзе засядаў Верхоўны Савет. Зрэшты, і сам Дом ўраду з правым з левым крылом з авальнай зале не быў ніякай рэзідэнцыі прэзідэнта. Такога паняцця «рэзідэнцыя прэзідэнта» юрыдычна папросту не існавала. Гэта вынік фантазіяў Лукашэнкі, ягонага жадання прысабечыць сабе тое, што яму не належыць. Але паслухаем, што казалі члены прэзідыуму. Калі б іх дзеянні ў той дзень адпавядалі іх словам, гісторыя Беларусі магла б пайсці па іншым шляху. Прапанавалі выказацца сябрам прэзідыуму. Слова ўзяў Ніл Гілевіч. Ну, раз ужо такое вышэйшае соизволенне нам дадзена, что все-таки мы можем собраться там. Ну, подякуем и зберомся. И зберомся, але перш за ўсё ад імя прэзідыума я прапаную
унести на разгляд питання об отмене прийнятих нами постанов, які датичать референдуму. Отмянить постанову, якую ми ухвалили у основі, отмянить постанову об 14-м, об дате референдума і по одному з цих питань, яке було прийнято. Коли ми це зробимо, ми хоч трошку уратуємо гонор свой, гонор Верховного Совета. Коли ми цього не зробимо, тоді нема сенсу далі нам, звісно, притягувати працю ні там, ні тут. Це моє таке переконання. Сьогодні хотілося б говорити про многое, в тим ліку і про те, як ми збиралися перед прийняттям Конституції на нараді у вас, Мирослав Іванович, і я вас усіх просимо просив не виносить і не приймати президентську форму правління, керування. Ну, не прислухалися. Тепер, здається, ми вже всі наїлися этой формы керования и зрозумели, что такое. Николай Савицкий. Я думаю, что если уж ставить вопрос, то речь идет о том, если приказ о насильственном физическими оскорблениями действием исходил от президента, значит, мы должны или ставить вопрос о его отставке, или ставить вопрос о том, что в отставку уходим мы. Середины, к сожалению, нет. Вядома, депутатам мало даспадобы самим падавацца ў адстаўку. Аднак гонар абражаны і, бадай, найбольшым дэмаршам з усіх магчымых быў намер не праводзіць паседжання ў зале Савету міністраў, дзе бяспека не гарантаваная. Хаця падрыў іміджу заканадаўчай улады закрануў усіх. Нават зазвычай стрыманы Мячеслаў Грыб прамовіў сакраментальную фразу. Я хотел бы заважить наступное. Еще ніколи мы так близко не знаходились до громадянской войны, як сегодня. Зразумела, што многія захацелі выслухаць меркаванне генеральнага прокурора. І тут Василь Шаладонов проявіў себе прынцыпова і годна. Второй просто для информации. Я сегодня собрался в коллегии начальников отделов, и мы однозначно приняли решение о возбуждении уголовного дела. Мы считаем, что депутаты, которые имели голодовку, ничего не нарушили. Так мы сказали все буквально. И последующие действия, которые были совершены, на мой взгляд, носят действительно, им нужно давать оценку коррективно. Но хватит и воли. Вчера посмотрели, как голосовали про депутата Терентьевича. Потому что многие сегодня уже определились. Лучше теплое место, чем, извините меня, активная позиция в жизни. Так это скоро эта активная позиция перейдет на те, которые теплое место получат. Скоро не получат холодное место. Второй момент, который я бы сегодня сказал, что настораживает то, что, сегодня меня, по крайней мере, даже доминирование Совета Министров, охраняемого здания снаружи, внутри и везде, это надо давать тоже оценку, а не просто брать. Это не вокзал, в который ходят люди. Какие-то люди просмотрели, в случае чего. Вы знаете, разжимный проход в этом здании. Звонок поступил о минировании здания Совета Министров не по 02, а по телефону, который население не знает. Тое, што правакацыйны званок раздаўся па нумары, вядомым толькі нямногім, трохі прасвятляе сітуацыю. Аднак нават некаторыя хлопчыкі з КДБ сёння ўначы ў будынку, дзе галадалі дэпутаты, выглядалі шчыра збянтэжанымі і канфідэнцыйна пыталіся, каму патрэбная была такая дзікая акцыя, відавочна неадэкватная сітуацыя, якую можна было спусціць на тармазах, і якая натуральна б затухла са спыненнем праз 2 дні працы парламенту. Дэманстрацыя грубай сілы, якая не спыніцца ні перад чым, прымусіла сёння задумацца і некаторых членаў прэзідыуму. Яны ўбачылі, што раз'яднаныя нічога не змогуць супрацьпаставіць гэтай сіле. Так, учора здаліся рэдзіша, сёння апазіцыю, заўтра ім папераламаюць хрыбет, тым вядома, у каго ён яшчэ застаўся, усім паасобку. Паказальна, што вырашыўшы прыняць палітычную заяву пратэсту, сябры прэзідыуму доўга не маглі знайсці ў сваіх шэрагах ахвотных узначаліць групу па выпрацоўцы заявы.
Аднак інстынкт выжывання паставіў на парадак дня і прапанову стварыць камісію ад Верховнага Савету, якая б абараняла ў Канстытуцыйным судзе правы дэпутатаў і, нарэшце, заняцца парламенту талкаваннем найбольш спрэчных артыкулаў Канстытуцыі. Павінна, ўрэшце, быць рэальнай процівага бязмежнай, фактычна дыктатарскай уладзе. У рэпартажы Алены Радкевіч пра пасяджэнне прэзідыуму Верховнага Савета вы пачулі фразу, якая, калі пра яе стала вядома, абурыла Александра Лукашэнку, і пазней Мечыслаў Грыб ад яе адмовіўся. Але словы насамрэч прагучалі і не толькі ў зале прэзідыуму на 5-м паверсе будынку па Карла Маркса, але і ў эфіры «Свабоды». Я паўтару запіс. Я хотел бы заважить наступное. Еще ніколі мы так близко не знаходзіліся до грамадзянскай войны, як сёння. Сесія Верховнага Савету ў той дзень пачалася не ў 9:30, як звычайна, а пазней. Супрацоўнікі адміністрацыі прэзідэнта тлумачылі гэта тым, што будынак можа быць замінаваны і працуюць сапёры. У эфіры «Свабоды» дэпутат, лідар партыі народнай згоды Геннадзь Карпенка гэтак выказаўся на гэты конт. Гэта мініраванне здарылася ўжо даўно. Цяпер будуць мініравацца зданні, будуць мініравацца партыі, будуць мініравацца людзі, шукаць ворагаў. Я хочу сказаць, учора вечарам мне телефонавалі таварышы, попросили, каб я выйшаў на вуліцу з імі паразмаўляў. І амаль 30 хвілін за мною ездзіла две машыны. Две машыны, якія сопровождали, куды б я не пашоў, яны выязджалі па следу. Вось якое мініраванне ідзе сёння ў нашай Беларусі. Далей будзе разгортвацца падзеі, думаю, наступным чынам. Улічваючи то, что экономика разваливается, улічваючи то, что кіраўніцтва республики, президент республики амаль нічога не робяць і не ведаюць выйсце, будзе рабіцца пошук ворагаў, будзе рабіцца призывы к интеграции экономики. Никто сегодня не супраць, а просим, я вот як депутат Верховного Совета звертаюся с просьбой до президента. Приложите больше усилий, намаганняў, каб эта интеграция пошла. Але люди не разумеют, чему это не отбывается. Не отбывается по одной простой вещи. Заминирование мозгов. Вось як пракаментаваў падзеі аглядальнік «Свабоды» Валянцін Жданко. Акцыя ўладаў у дачыненні да дэпутатаў апазіцыі, наладжаная ў ноч з 11 на 12 красавіка, уразіла колькасцю задзейнічаных войскаў і іх узбраеннем. Супраць 19 нічым не ўзброеных і пераважна не надта маладых мужчынаў былі кінутыя як мінімум 200 байцоў спецыяльных войскаў, аснашчаных акрамя міліцэйскіх дубінак аўтаматычнай стралковай зброяй. Паводле сведчанняў дэпутатаў, якія падвергліся нападу, у акцыі удзельнічалі сілы як мінімум 3 розных падраздзяленняў, ад розных па форме адзення, аснашчанасці і ўзбраенню. Па-першае, гэта асобы ў чорных масках на тварах, якія паводзілі сябе найбольш агрэсіўна і бесцырымонна. Па-другое, салдаты ў плямістай форме і спецыяльных абарончых шлемах. Па-трэцяе, міліцыянеры ў форме атраду міліцыі асобага прызначэння. Спробы дэпутатаў і журналістаў высветліць, якой сілавой структуры падпарадкаваныя гэтыя сілы, аказаліся беспаспяховымі. Камандуючы ўнутранымі войскамі генерал Агалец паведаміў, што падначаленыя яму сілы каманды на такія дзеянні не атрымлівалі. Дэпутаты апазіцыі не сумняваюцца, што акцыя была праведзеная намаганнямі службы аховы прэзідэнта, структуры падпарадкаванай непасрэдна Александру Лукашэнку. Да такой думкі схіляюць найперш імёны тых асобаў, якія з'яўляліся ўначы ў зале пасяджэнняў парламенту і аддавалі загады ўзброеным падраздзяленням. Гэта былі начальнік управы аховы дома ўраду палкоўнік Цесавец і начальнік аховы прэзідэнта Каралёў. Зрэшты, яны не надта і хавалі, чые загады выконвалі. Дэпутат Уладзімір Заблоцкі, аналізуючы вайсковы аспект наладжанай акцыі, не без сарказму заўважыў, што ролю галоўнакамандуючага ў ёй выконваў прэзідэнт, ролю начальніка штабу, кіраўнік адміністрацыі Леонід Сініцын, а ролю начальніку тылу, начальнік кіраўніцтва спраў Іван Ціцянкоў. Дэпутаты апазіцыі, распавядаючы пра начны напад, не маглі знайсці лагічнага абгрунтавання таго, дзеля чаго прэзідэнту спатрэбілася прымяняць такую несуразмерную сілу.
І сапраўды, з пункту гледжання разважнага сэнсу, гэтаму цяжка знайсці разумнае абгрунтаванне. Справа, хутчэй за ўсё, у псіхалагічнай напружанасці сітуацыі і у імпульсыўнасці натуры таго, хто аддаваў загад на прымяненне такіх сілаў. Бессэнсоўна шукаць логіку там, дзе ўчынкамі кіруюць помслівасць і істэрычнасць. Іронія лёсу, Александр Лукашенко не можа не памятаць, як усяго 9 месяцаў таму у гэтым жа будынку Дома ўраду ахова Вячаслава Кебіча пінала нагамі яго, будучага прэзідэнта, пры спробе ўвайсці ў апячатаны кабінет антыкарупцыйнай камісіі. Той замах на дэпутацкую недатыкальнасць Лукашэнкі, разрэкламаваны потым прэсай, дорага каштаваў Кебічу. І вось сітуацыя паўтараецца толькі ў несуразмерна большых маштабах. Тыя ж амонаўцы топчуць нагамі і заломваюць рукі колішніх калегаў Лукашэнкі, зноў дэманструючы, што ў гэтых сценах нічога не каштуюць ні дэпутацкія гонар і годнасць, ні закон аб статусе парламентарія, ні элементарныя нормы маральнасці. На сесіі Верховнага Савета Александр Лукашенко выступіў з нервовай прамовай, у якой заяўляў, што нібыта дэпутаты БНФ дасталі нажы і пагражалі зарэзаць саміх сябе, заліць дом ураду крывёю, што нібыта ніхто дэпутатаў не збіваў, што іх акуратна вынеслі і развезлі па дамах і нават абяцаў паказаць па тэлебачанні відэастужку. Рашучы настрой, які панаваў кіраўнікоў Верховнага Савета, саступіў месца разгубленасці. У той час, як у Верховнага Савета былі падставы стварыць парламенцкую камісію для расследавання начных падзеяў і ў выпадку датычнасці да іх Александра Лукашэнкі распачаць працэдуру імпічмента, а Лукашенко наўпрост заяўляў, што кіраваў аперацыяй эвакуацыі дэпутатаў, большасць дэпутатаў спалохаліся і прагаласавалі за рэферэндум. Вось як начныя падзеі ў авальнай зале на хвалях Радыё Свабода пракаментаваў Васіль Быкаў. Вельмі хацелася памаліцца, згледзець усё як эпізод у няпростых калізіях палітычнага змагання на Беларусі. Але, здаецца, памаліцца тут немагчыма. Тое, што адбылося ў апошнія дні, ёсць нешта іншае, чымся прэлюдыя фашыстоўскага перавароту, калі група асобаў учыняе крывавую лазню у сценах парламенту і захоплівае ўсю паўнату ўлады ў краіне. Адбылося тое, што недавно адбывалася хіба што ў шэрагу лацінаамерыканскіх краінаў, у Чорнай Афрыцы, некаторых краінах Азіі. Але што цікава, нідзе той дыктатарска-фашыстоўскі рэжым не затрымаўся надоўга. У крайнім выпадку яго хутка змяняў такі ж, хоць і пад іншым кіраўніцтвам, які ставіўся да сваіх папярэднікаў гэтаксама бязлітасна, як тыя ставіліся да сваіх. У нас жа вельмі непрыемна і нават страшна, што ўсё тое інспіравана зверху, пад кіраўніцтвам быццам бы дэмакратычна абранага прэзідэнта, у руках якога і без таго засяроджана велізарная сіла. Раней ён тую сілу праз сваю славутую вертыкаль пагрозліва рэалізоўваў на плошчах ды вуліцах, якія захапілі ўзброеныя фармаванні з іхняй тэхнікай, як гэта было 9 красавіка, зараштам кожнага, хто ў дзень угодкаў БНР адважваўся ўзяць у рукі беларускі нацыянальны сцяг. Цяпер іх судзяць у розных судах сталіцы. Але самае на ўвесь свет ганебнае ён учыніў у парламенце, калі прымяніў сілу да жменькі непакорнай апазіцыі. Нават кішэнны па сутнасці, паслухмяны і пракамуністычны Верховны Савет стаў для яго перашкодай. Але перашкоды па шляху куды? Ведама ж, да ўстанаўлення асабістай дыктатуры, каб усур'ёз і надоўга. Сёння ён перамог рукамі гарэлаў у чорных масках. Ужо пэўна, што на Беларусі не будзе парламенту, не будзе дэмакратычных выбараў, знікнуць рэшткі вольныя прэсы. Краіны закіруе прэзідэнцкая хунта, а як кіруюць хунты, мы добра ведаем з нядаўняга вопыту. Беларусь падае яшчэ глыбей у прорву палітыка-эканамічнага крызісу, на выйсці з якога страчваюцца апошнія спадзяванні.
Што ж, можна хіба павіншаваць беларусаў з мінулымі выбарамі. Гора не зробіш для сябе, для грамадскасці, для нашчадкаў таксама. Васіль Быкаў для Радыё Свабоды, Менск. Чацвёртага лістапада 1995 году Генеральная прокуратура прыпыніла крымінальную справу па факце збіцця дэпутатаў. З афіцыйнай пастановы, падпісанай следчым па асабліва важных справах Язэпам Бролішсам, вынікала, што пракуратуру ўдалося вызначыць, што ў ноч з 11 на 12 красавіка 1995 году у доме ўраду былі вайскоўцы ўнутраных войскаў ваеннай часткі 3214 у колькасці 37 чалавек, першай роты вайсковай часткі 5448 у колькасці 43 чалавек, атрад міліцыі асаблівага прызначэння МУС у складзе 86 чалавек, 24 служачых галоўнага ўпраўлення аховы МУС. Гэтыя вайскоўцы паказалі, што гвалту да дэпутатаў не прымалі. Далей у пастанове адзначаецца, што акрамя вышэйназваных у доме ўраду былі і прымянялі актыўныя дзеянні ў дачыненні да дэпутатаў падраздзяленні, ведамасная прыналежнасць і асабісты склад якіх следствам не вызначаныя. Дадзеныя аб удзеле ў падзеях, якія расследуюцца ваенізаванага фармавання в органаў дзяржбяспекі па барацьбе з тэрарызмам, кіраўніцтва КДБ не пацвердзіла. Датычнасць войска да падзеяў у доме ўраду Міністэрства абароны адмаўляе. Тут я перапыню цытаванне. Праз пару гадоў тагачасны першы намеснік старшыні КДБ генерал Кес сказаў журналістам, што людзьмі ў чорных масках былі менавіта афіцэры групы КДБ «Альфа». Ну а што ж з відэазапісам начных падзеяў, які Александр Лукашенко абяцаў паказаць па тэлебачанню пацвярджэнне таго, што дэпутатаў нібыта ніхто не збіваў, што іх акуратна ледзьве на руках вынеслі. Цытую дакумент Генеральнай прокуратуры далей. Управленнем аховы пры прэзідэнце Рэспублікі Беларусь неаднаразовыя запыты пракуратуры пакінутыя без рэагавання. Касеты відэазапісу, зробленага ў зале паседжання Вярхоўнага Савету, адміністрацыя прэзідэнта следству не перадае. Змест касетаў мае істотнае значэнне для выяўлення кола ўдзельнікаў падзею, якая расследуецца. Старшы следчы па асабліва важных справах Язэп Броліш следства прыпыніў з прычыны невыяўлення асобаў, якіх трэба прыцягнуць у якасці абвінавачаных. У адстаўку з пасады генеральнага пракурора быў адпраўлены Васіль Шаладонаў, які ўзбудзіў крымінальную справу, і справа была адпраўленая ў архіў. Якое значэнне мелі тыя падзеі ў авальнай зале? Калі абстрагавацца ад лёсу 19 збітых дэпутатаў і паглядзець больш шырока, робіцца зразумелым, што ноч з 11 на 12 красавіка 1995 году была своеасаблівым падзелам, гэткім рубіконам, перайшоўшы які, улада ўжо не спынялася перад тым, што неўзабаве дазволіць ставіць краіну ў адзін шэраг з аўтарытарнымі рэжымамі. Чвэрць стагоддзя з Лукашэнкам. Серія Сяргея Навумчыка, прысвечаная апошнім 25 гадам найноўшай гісторыі Беларусі.